8 чэрвеня 1933 года кіраўнікі БССР Гікала і Галадзет атрымалі сакрэтны ліст з Нараўлянскага раёну на Гомельшчыне ад мясцовага начальства. Я працытую як у арыгінале. Грамадзянка вёскі Ціхвін-Сікорская ноччу зарэзала свайго 9гадовага дзіцяці. Частку ўнутранасцей паспела паесці. Назаўтра утопіла другога дзіцяці і памерла сама ад істашчэння. Ліст быў, канешне, не першы. Ён быў чарговы. На месца паехала камісія і ўбачыла. Людзі ядуць ліпавы ліст, мох, верас. Сабакі і каты даўно скончыліся. А вось и про каннибализм. Цитую. В деревне Окопы жена бедняка, ушедшего на работу в город, вернувшись домой и найдя мертвым своего ребенка Володю, отрезала ноги ребенка и сварила со щавелем. Щавель поела сама и накормила другого ребенка. На другой день умерла сама и другой ребенок. З вами Катерина Водоносова у серии передач «Трызуб и погоня». Сегодня мы поговорим про голод у БССР 1930-х и другой паловы 40-х. Калі вы палічыце гэтае відэа важным і цікавым, слова «спадабаецца» у мяне язык не паварочваецца казаць, то не забывайцеся пра лайк і падпіску на наш канал. Дзякуй! Галадамор ва ўкраіне – агульнавядомы факт генацыду. Менавіта генацыду, мэтавага знішчэння людзей, не памылкі ці прыроднай катастрофы. На гэтым настойваў і Рафаэль Лемкін, габрэй, аўтар самога тэрміну генацыд. Голад 1932-34 гадоў ва ўкраіне сапраўды быў жудасны і забраў блізка 4 мільёнаў людзей. Гісторыі пра тое, як бацькі елі сваіх дзяцей, а дзеці бацькоў, а пасля ўсё адно паміралі, проста немагчыма чытаць. Даруйце, але калі ж падумаць, гэта было зусім нядаўна. Як гэты кашмар і гэты жах стаў магчымым? Улада ў Маскве вырашыла правесці індустрыялізацыю. Дзе ўзяць рэсурсы? Можна забраць у вёскі хлеб і за кошт экспарту хлеба за мяжу купляць патрэбныя станкі, машыны, тэхніку, а паралельна зрабіць калектывізацыю. Усё прыватнае стала дзяржаўным. Нам зараз нават цяжка ўявіць, як гэта, калі ў цябе забіраюць усю маёмасць. Нават каня ты не можаш мець, бо гэта сродак вытворчасці. Ясна, што людзі, якіх абрабавалі і прымусілі працаваць ні за што, добра працаваць не будуць. Дадамо сюды абсалютна дурное кіраванне. А з цэнтру дасылаюць планы нарыхтоўкі хлеба, якія трэба выканаць і перавыканаць. І ў якасці пакарання, калі не спраўляешся, забіраюць апошняе. А тваю вёску ставяць на чорную дошку. Гэта як чырвоная дошка, толькі наадварот. Мясцовасць блакуюць узброеныя патрулі, туды перастаюць пастаўляць прадукты, а сваіх харчоў там не засталося, всё забралі. І як вынік, вёскі і раёны выміралі цалкам. Да вясны 33-го такім чынам былі пакараныя жыхары амаль паловы раёнаў Украінскай ССР. А, напрыклад, у Днепрапетроўскай вобласці ўсе раёны. Вось вам і голад, які пераўтварыўся ў галадамор. Эпіцэнтрам штучна арганізаванага голаду была Украіна. Яшчэ ўвесну 32-го на поўдні Гомельшчыны з'явіліся бежанцы з Украіны. Тыя прасілі аднаго – хлеба. Яны спрабавалі выменіць яго хоць на што, хоць на адзежу. А часам яны прыходзілі і паміралі пры дарозе, пад плотам. Людзі дзяліліся, а потым ужо і самім не было чаго есці і чым гадаваць дзяцей. Усе сляды голаду ў СССР старанна хавалі. Самая тэма была забароненай. Але сведчанняў аказалася занадта шмат. Колгас «Перамога», Минский район. Колхозники в большинстве случаев питаются травой, которую варят и забеливают молоком. За последнюю неделю имеются случаи опухания у колхозников ног, рук, лица, и во время работы валятся с ног. Среди колхозников царит и паника. Ожидают смерти и просят разных лиц забрать у них детей и спасти их от голодной смерти. Мазырский район, Казимировский сельсовет. Опухли от недоедания 19 семей колхозников, которые питаются исключительно полевым щавелем и выпекаемой из листьев лепешкой. За май-июнь умерло от недоедания взрослых 16 человек, подростков 1 и детей 20. А вось Ельский район.
Единоличник хутора Редька, колодей Никита, дабы не видеть страданий голодной семьи, запер в хате жену и 3 малолетних детей, заколотил наглухо двери и окна, после чего сам скрылся. Жена и 2 детей колодея умерли, 1 ребенок спасен соседями. Усе гэтыя дакументы з допісам «Совсекретна» клаліся на стол начальнікам у Мінску. Большасць дакументаў па Беларусі дагэтуль не рассакрэчаная, архівы КДБ застаюцца пад замком. Але была і народная памяць. Напрыклад, пісьменніца і нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч узгадывала, што ў вёсцы, дзе жыла яе бабуля, быў дом, каля якога заўжды праходзілі моўчкі. Усе ведалі, што там жыла жанчына, якая ў голад з'ела сваіх дзяцей. Яе не засуджвалі, наўпрост маўчалі. Але маўчалі не заўжды. 7 красавіка 1932 года ў Барысаве, а гэта не вёска, гэта горад з чыгуначным вузлом, прадпрыемствамі, жанчыны учынілі стыхійны бунт. Яны разграмілі хлебныя крамы. Чаму? Бо улады скасавалі хлебны паёк на дзяцей. Няшчасныя 200 грам хлеба на дзіцёнка адмянілі. Да іх далучыліся самі дзеці, мужыкі, нават салдаты з казармаў. Начальства тады перапужалася, паёк вярнулі. Толькі за 1930 год у БССР налічылі 508 выступаў супраць савецкай улады. Ва ўкраінскай ССР 4098. Насельніцтва там і там рознілася ў 6 разоў. Таму інтэнсіўнасць, у прынцыпе, падобная. Калі выбару не было, а сілы яшчэ былі, людзі браліся за зброю. Так, у Лельчыцкім раёне дзейнічала група Хамутоўскага і братоў Барановскіх, 80 чалавек. У выніку сутычак з ОГПУ было забіта 20 сялянаў, 119 арыштавана. На мяжы Хоцімскага і Брагінскага раёнаў атрад Жураўскага і Берана. Рыхтавалі ўзброенае паўстанне, трымалі сувязь з паўстанцамі ў суседняй Чарнігаўшчыне. Калі чэкісты выкрылі групу праз свайго агента, арыштавалі людзей, сяляне са зброяй адбівалі сваіх. Вынік – 6 забітых, 27 арыштаваных. Былі забойствы актывістаў, партыйцаў, камуністаў, збівалі, выганялі з вёсак. Хто мог, беглі. У заходнюю Беларусь, якая была ў складзе Польшчы, у Латвію. Паводле падлікаў, у БССР у 1932-34 годах ад голаду памерла 67 тысяч чалавек. Дадамо таксама тых, хто мог нарадзіцца, але не нарадзіўся. Гэта значна менш, чым ва ўкраіне, але сутнасці гэта не мяняе, напэўна. Пасля вайны ў 1946-47 годах усё паўтарылася, адзін у адзін. Вось вам з успамінаў. Рвалі на бярозах шышкі, таўклі і елі. І дзяцей багата памерла, у нас 7 памерлі. Сядзіць дзіця, гуляе, а потым нібы спаць захацеў, паваліўся і памёр. Тое самае, улетку шукалі ягады па лесе, елі шчаўё, лебяду, увесну на полі выкопвалі мінулагоднюю гнілую перамерзлую бульбу. А хлеб быў, яго проста трымалі пад замком. У 1946 годзе з СССР у Румынію вывезлі 350 тысяч тонн зерня. У 1947 годзе 600 тысяч тонн у Чэхаславакію, у Польскую Народную Рэспубліку 900 тысяч тонн. А пра гэта ж не казалі. А пасля ўсё было проста зваліць на вайну, разруху фашыстаў, Гітлера. Роўна як і Галадамор 1930-х звалілі на шпіёнаў, якія марылі людзей і труцілі кароваў па ўказцы калектыўнага захаду. Ці можа быць у гэтай нашай сённяшняй гісторыі пра мёртвых дзяцей, пустыя вёскі, маскоўскую хлусню, увогуле нейкая мараль? Я не ведаю. Замест маралі, напэўна, проста нагадаю, апошнімі гадамі ў дзень памяці ахвяраў Галадамору ва ўкраіне 25 лістапада у вокнах ставяць не толькі свечку, але па магчымасці і аўтамат. Бо голаду і гвалту не будзе толькі там, дзе людзі могуць сябе абараніць. На сёння мы з вамі развітваемся. Дзякуй. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай. Thank you.